Вядома, з аднаго боку, не было ніколі тэмы Бога, не разбаўлялі мы пра Бога. Ніколі не было так, што Бог сказаў, ідзі за мной і так далей. Не столькі Бог разачараваў, колькі людзі, Божыя людзі. Застаецца дзесь там у сэрцы, я ў Бога веру, але Бог так, касцёл не. Пачні выконваць тое, што мы маем на 100%. Я буду з табою, я табе дапамагу. І гэта вось тая ласка паклікання, которая адкрываецца ў гэтым кантэксце. Кажа, цяпер ідзі, і вось так праз 10 хвілін паглядзі на крыж, паглядзі, як ён цябе любіць. Гэта такая вот радасць, реалізацыя, гонар, охвота, как вот давать себе. Я рад всех приветствовать. Сейчас я в Минске, в парафии Кунцевщина. Парафия называется Святого Яна Евангелиста. Евангелиста. Да, и рад вам представить рядом со мной прекрасный отец Андрей. Приходите сюда, прекрасное место, одно из, наверное, самых таких таинственных в Минске, потому что горка, лес, парк на Кунцевщине, недалеко от Каменной горки. Искренне вас всех приглашаю, кто хотел бы сюда прийти. А сегодня мы пообщаемся на темы о том, как обычный парень, который растет в этой культуре, решает, чтобы стать священником, как формируется эта мысль, как происходят внутренние эти перемены, какие кризисы может. Короче, мне кажется, будет интересно. Поэтому я вас приглашаю, не стесняйтесь, запастись вкусными какими-нибудь снеками, заваривайте чашку чая, а мы начинаем. Что повлияло на вашу веру? Какие были обстоятельства, связанные с тем, что у вас зародилось желание посвятить жизнь Господу? Как это выглядело с самого детства у вас? На якой мове размовляць? На якой вам будзе лепей? Ну, паспрабуем на беларускай. Моя сям'я традыцыйныя католікі, гродненскія, віленскія, гэта тыя часы. І гэты пераказ веры, ён быў ад самага пачатку. Вядома, у савецкія часы не быў афіцыйны. З таго, што я ведаю, пахрысцілі мяне патаемна, дзесьці там у касцёле, у ліпнішках быў старэнькі ксёндз, і бацькі пахрысцілі. А потым дарастанне у нармальнай школе акцебрёнак, піянер. А ва ўсім гэтым, калі езджалі на вёску, там былі абразы, іконы. Там была пабожная бабця, дзед святой памяці, которые вучылі, паказвалі, што ёсць Бог усюды, на небе, на зямлі, на кожным месцы, што трэба маліцца, навучылі першых малітваў. Канешне, на польскай мове я іх адмаўляў, не ведаючы, што гавару, але гэта было нешта такое містычнае, таемнае. І гэта вось быў першы пераказ веры. У школьныя часы, калі ўжо гэты такі ваюючы камунізм закончыўся, разваліўся Савецкі Саюз, пачалося адраджэнне касцёла. Першыя катэхезы, спатканне з сястрой, з манаскай асобай, сястра законная, ужо на пастаяннай аснове быў і ксёндз, спатканне ў супольнасці, і тады сапраўды гэта большая зацікаўленасць. Усе тады цікавіліся касцёлам, верай, і на гэтай хвалі таксама уліўся я ў гэты нурт, у гэтую плынь катэхетычную, служба каля алтара, міністранцкая, зацікаўленасць таксама жыццём святароў, которые былі, бо гэта была магчымасць, каб бліжэй іх пазнаць. І таксама будаванне аўтарытэту. Гэта, мяркую, што вельмі важна. Так не столькі з традыцыі ці так трэба, але сам, як ужо малады хлапчук, который глядзеў на святара, не толькі як на такую асобу боскую, которую трэба шанаваць і баяцца, бо гэта Бог, прадстаўнік Бога, але таксама магчымасць прыглядацца да жыцця святароў як да людзей, шчаслівых мужчынаў, которые знайшлі сваё пакліканне, і гэтая радасць служэння, она таксама перадавалася нам, гавару за сябе, мне, который стаяў дзесьці там побак, назіраў, і можа тады гэта быў той першы грунт, на якім засноўвалася потым гэтае зерне пакліканне. Так яно было дзесьці такі бэкграунд далёкі гэтай веры і паклікання.
А потым ну, бліжэй заканчэння школы, ну і жыццё заўсёды змушае да прыняцця важных рашэнняў. З таго, што памятаю, два моманты заўсёды падкрэсліваю яны для адкрыцця, для угрунтавання у пакліканні былі такімі важнымі і вельмі канкрэтнымі, намацальнымі. Гэта не было нешта там, толькі вельмі канкрэтна. Першы момант сакрамент споведзі. Святар дзіўную пакуту задаў, кажа, цяпер ідзі і вось так праз 10 хвілін паглядзі на крыж, паглядзі, як ён цябе любіць. Ну і тады пачалося. Другі момант гэта чэрвень, набажэнства да найсвяцейшага сэрца Езуса і літанне. Гэта таксама Божае сэрца, любоў. І вось адмаўляючы, спяваючы, ну, прынімаючы ўдзел у гэтым набажэнстве таксама нешта. Вось адбылося ў сэрцы такая перамена, грунтоўная лёгкасць. Гэта я, гэта маё, гэта мой шлях. Можна сказаць, тады адчуўся гэты голас. Ніколі не было так, што Бог сказаў, ідзі за мной і так далей. Але ну, вось гэтыя два моманты вельмі асабістыя, которымі заўсёды дзялюся, але ведаю, што гэта тое грунтоўнае, што потым зрабіла, што дальнейшае крочанне гэтай дарогай было лёгкім, не было якіх-то, скажем, сумніваў, як мы кажам, церзаний. Гэта заўсёды тыя моманты, да которых вяртаюся, калі па-людску бывае цяжка. Про когда бывает тяжко мы еще поговорим. Хотел уточнить, как родители смотрели на вашу такую активную религиозную деятельность. Потому что если вы говорите часы советские, ну, наверное, уже когда это 80-е, начало 90-е, это уже как бы уже Советский Союз как бы терял хватку. Так. И, в общем-то, свобода. Как родители относились к этому и как относились к тому окружению, в котором вы выросли? Друзья и... Бацькі ніколі не былі супраць, канешне, радаваліся, што вось, ну, на пачатку дзіця, потым падлетак знайшоў сваё месца, добрае месца, бяспечнае месца. Можа, часамі наракалі, бо шмат там часу праводзіў у касцёле, там заўсёды дзесьці дапамагчы. І гэта быў такі потым, ну, штодзённы рытуал. Школа, пасля школы, там заняткі, тое, што трэба было зрабіць, і на вечар, на вечаровую імшу ў касцёл, і там вось потым вяртанне з касцёла. І таму, напэўна, радаваліся, і гэта было для іх таксама магчымасць дзякаваць Богу, што вот, скажем, дзіця, сын у добрых руках, у добрым напрамку. Потым дарога прыняцця паклікання, гэта ўжо другое. Гэта ўжо другое. Ну, а друзья, окружение, то, что вы были в костёльном, или у вас были друзья в костёле, либо у вас были разные друзья? Как это выглядело вообще, дворовая жизнь, если можно так сказать? Дворовая жизнь, ну, я думаю, з одного боку, не было ніколі тэмы Бога, не разбаўлялі мы пра Бога. Ёсць заўсёды вельмі шмат цікавых, много тем, спраў, пра якія можна размаўляць. Тым не менш, былі такія моманты, звязаныя з нейкімі святамі. Можа так, першы момант гэта было пахаванне таты, не памятаю, які это быў клас, аднаго з вучняў, сяброў з класа, і тады нейкім чынам, я памятаю, усе знайшліся ў касцёле. Ну, а пасколькі я быў міністрант, я тут там перад пашоў, тада ўсе глядзелі, вау, а ты тут як, адкуль ведаеш, што гэта такое, і гэта такая тэма. Іншы момант, гэта калі, вядома, некія там былі тэорыі, у нас быў профільны біялагічны клас, асабліва тэорыя Дарвіна і так далей, настаўнікі ведалі, ну і гэта быў такі момант, калі выклікалі мяне як контру гэтай тэорыі, што вось гэтая тэорыя так кажа, а ты што скажаш? Ну, бо і падразумевалася, што ты ж ходзіш у касцёл, там зацікаўлены. Але грунтоўна нічым гэта так не адрознівалася. Былі таксама сябры, калегі, з которымі аднакласніцы, которые таксама хадзілі ў касцёл. І гэта было нормальное такое, ну, здорово. Вы не испытывали презрения или буллинга относительно вашей веры? Абсолютно ніколі такога не было, не памятаю, асабліва у часе дарастання гэта было нешта такое натуральнае, добрае, адкрытае, свабоднае, хто хацеў ішоў, і заўсёды это была такая вот, ну, радасць, нешта зусім такое лёгкае, без неких таких испытаў, абсолютно. А были ли у вас вот внутри мысли, что
ну, желание делиться верой тогда, вот приглашать ребят, как-то влиять, ну тогда такое наивное подростковое, либо все-таки это ваша таинственная интимная сфера. Вы могли проповедовать открыто этим, либо все-таки это было ваше что-то такое, что не хотелось бы ни с кем другим разделять? На тот момент. На той момент не было такого, что вот хотелось іншых як-то так евангелизовать, запрашаць абсолютно, а не адчуваў я такой патрэбы. Гэта было ну, такое адкрыццё сваё, меў свядомасць, што іншыя таксама могуць пайсці. Розніца веры у нас мусульмане, таксама праваслаўныя, ведаю, хтосьці хадзіў у свой храм, маліўся. І не столькі, што гэта не было жадання дзяліцца, але не было такой патрэбы. Абсалютна было такое натуральнае, не ўкрываўся, ніколі не было пераследу, але таксама, каб вот дзесьці там выходзіць, запрашаць, прапаведаваць, таксама гэтага не было. Как появляется, в какой момент и как появляется вот этот огонь того, что я хочу быть священником? Что мне с этим делать? Как это появилось чувство, как вы на него реагировали, и как вы это преподносили потом в мир, в котором вы находились, родителям, друзьям, как это вот оно вас окутало? Кожны чалавек мае свае нармальныя людскія якія-то мары, амбіцыі, кім бы хацеў стаць, і натуральным для мяне натуральным было тое, што вось будучы ў гэтым класе профільным біялагічным пакліканне, адчуваў такое пакліканне быць лекарам, доктарам. Гэта натуральна, і з гэтым было звязана тое, што там, ну і вучыўся, і каждый без якіх-то разгавораў падразумеваў, што большасць з гэтага класа пойдзе у мед, і там як-то там з гэтым звяжуць сваю будучыню. І таксама у мяне было і ўнутрыне, таксама і бацькі так на мяне глядзелі, настаўнікі, сябры, і гэта так падразумевалася, нават, можа, ніколі мы так моцна пра гэта не размаўлялі, але ну, калі ідзеш у профільны біялагічны, ну, то, вядома, дзесьці у гэтым напрамку, потым, каб не змарнаваць гэтых ведаў. Потым паяўляецца гэты агонь, вось, пра гэта я размаўляў, гэта тыя асаблівыя моманты, вельмі канкрэтныя, калі у сэрцы ёсць жаданне, і, можа так, ніколі не было сумніваў, ці гэта праўдзівае, ці гэта маё. Праблемы паявіліся, як гэта сказаць. Гэта вось, добра, я у сабе ўжо пэўны, хаця якіх там ведаў не было, што, як, куды, далей і гэтак далей. Але гэта вось твая дарога, я ведаю, што гэта моя, я па ёй пайду, всё. То есть когда вы ощущали присутствие Божие, так можно сказать, так. Вы понимали, что я буду святаром, но только так. как мне теперь это связать? Вось, і тут гэтыя сходкі, гэтыя праблемкі, вось як это сказаць, бацькам сказаць, іншым сказаць, тым больш, што ўжо, ну, скажем, 10-11 клас, і гэта ўжо вось, ну, трэба ўжо вырашаць, там ужо канкрэтныя справы, там здаваць экзамены, падавацца туды-сюды, і вось тут гэта быў той момент. Как вы объявили, вот вы приходите домой и говорит мама, ну, в какой медуниверситет пойдешь? А вы говорите, а я пойду лечить души. Ну, вось. Как это выглядело и реакцию родителей? Быў, ну, таксама ўжо святой памяці сябра святар, з которым мы таксама размаўлялі. Ну, гэта была першая прастора, дзе можна, уже трэба было адкрыцца сказаць. Вядома, святары потым ужо так на нас, старэйшых, глядзелі, ну і ніхто не піхаў на сілу абсалютна, не было агітацыі такой. Кажды адчуваў сябе свабодным, тым не менш прыйшоў момент, калі ўжо адчуў я патрэбу сказаць, падзяліцца са святаром. Вось маю такую думку, ну і вось хачу. Супер, класна. Ну ён кажа, ну а ці ты размаўляў з бацькамі? Ну не. І як-то ён сам предложил, ну давай, калі хочаш, то я, ну, запросіш мяне ў госці, і вось зробім такую размову, у часе которой ты вот скажаш, я буду, як бы, ну, таким вот саппортом, дапамогай, і вось у таким. І так сапраўды было. Ага. То есть у вас все-таки с родителями отношения были такие, что вы боялись объявить о своем желании, либо вы боялись их ранить, либо вы боялись реакции, что они будут агрессивно вас отговаривать? Адносіны былі больше не то, што я, ну, вядома, гэта я заўсёды параўноўваю гэты стан юнацкі, гэта вось як прывесці дадому дзяўчыну, сказаць, мама, папа, это моя девушка. Гэта як бы і сорам такі трохи, як бы, ну і страх, як зарэагіруюць, як прымуць, нешта такое. Ну і таксама, ну,
адчувалася Вместо девушки привели ксенза. вось нешта ў гэтым стылі. Ну і таксама ну адчувалася, што ну абсалютнага, скажем так, задавальнення не будзе. Ну увесь час гэты кантэкст глядзелі на мяне, ну Андруша будзе доктарам, ну гэта ж ясна. А тут вось каб ну звязана так па-сур'ёзнаму гэта ну што таксама трэба было, я гэта прадчуваў, што трэба было гэтым абвяшчэннем зламаць іх таксама нейкія планы на мяне. И это, напевно, А у них были планы на вас? Так, и так, вы чувствовали вот это воспитание у вас было, что вас формировали как желание родителей как-то вас... Так. Яны ж таксама глядзелі, бачылі мае поспехі і так далее, што гэта вот гэта біялогія. Ну і, напэўна, таксама ўжо дзесьці мелі такі позірк, што вот будзе доктарам. Ну і вось прыйшоў гэты момант, запрасілі святара ў госці, ну і адбылася гэтая размова. Ну ўсё, ну не было якіх-то там істерик, вялікіх рэакцый, нармальна ўсё, але ну гэты час прыняцця праз бацькоў гэтага майго рашэння, напэўна, патрабавалі столькі, сколькі ну Бог хацеў, і напэўна, гэта натуральным з'яўляецца, бо я старэйшы, маю малодшую сястру, першае дзіця выходзіць з дому, ну, говорится, дарастаў і я ў гэтай самастойнасці, але таксама і бацькі. Они всерьез восприняли ваше решение? Либо они, ну ладно, иди, а потом посмотрим? Напэўна, дзесьці ў сэрцы мелі таксама такое ўспрыянне гэтага, што ну вот пойдзеш, але заўсёды можаш вярнуцца, невядома, як гэта будзе, дзверы заўсёды адкрытыя, а можа нават і так глядзелі, добра, хай ідзе, паспрабуе. Размаўлялі мы шмат, таксама прапанавалі, давай ідзі, можа на пачатку зрабі, скажем, гэтай вышэйшую навучальную установу сконч, ці што-нибудь такое, а потым, як гэта ўжо будзе твоё, будзе хадзіць за тобой, ідзі ўжо ты куды хочаш. То есть все-таки были попытки как-то вас отвести? Так. Но вы устояли от этого. А как, друзья, ну, это общество, в котором вы росли, ваши ровесники, как вы им объявили и как это принялось? Или всем было вообще весело и все равно? З аднаго боку, ну, таксама моцна перажывалі настаўнікі. Это добрыя адносіны з настаўнікамі, таксама яны, ну, амбітна, з такой амбіцыяй глядзелі на вучняў сваіх, которым таксама прадказвалі добрую будучыню і так далее, эту кар'еру медыцынскую, між іншым. Сябры добра, так не было такого незразумення, што ты робіш, твоя воля, твой выбар, падтрымліваем з некаторым да сённяшняга дня адносіны вельмі добрыя і радыя. І потым, калі ўжо пашоў у семінарыю, заўсёды ж на канікулах спатыкаліся, мы размаўлялі, цікава ім было, як там унутры, як гэта выглядае. Але можна сказаць, адным словом, я адчуваў падтрымку. То есть можно так сказать, что до момента семинарии, пока мы вот с вами разговариваем, у вас не было сопротивления вашему решению, такого открытой конфронтации, вы не столкнулись ни с верой, ни с вашим решением, просто как будто бы ну, вы принимаете ответственность на себя и плюс-минус с этим сами работаете. Так. Как выглядел этот момент, вот вы собираете чемоданы, уезжаете из дома, ну, вот этот новый мир для вас, потому что дом, вы привыкли, так вот у вас было свое как-то в голове свое представление о том, как будет выглядеть. Вот вы когда приехали в семинарию, расскажите, где это была семинария, ваше первое впечатление, разрушились ли ваши вот эти представления, либо наоборот не подтвердились, и как вот было формирование вот в начале вашего пути семинариста? Дарога, шлях паклікання гэта сапраўды некалькі этапаў. На пачатку вот гэта адкрыць, распаліць. Першае гэта старт, ёсць гэты агонь. Я ведаю, што гэта маё, іду і еду. Потом пачынаецца ну канфрантацыя з рэчаіснасцю. Першая справа, семінарія знаходзіцца ў Польшчы, у Познані. Я па-польску ну, пару молитваў, которых навучыўся, пару слоў вітання. То есть в Бедронке этого не хватило бы, чтобы купить продукты? Абсолютно нет. На той момент абсолютно нет. З рукой на сердце. З рукой на сердце, ну можна сказаць, ноль мовы польскай абсолютно. Гэта вот першае заўсёды, гэта быў аргумент, як ты там ад бацькоў чи іншых, як ты там, што, з іншымі размаўляць, гэта ж не так, што дзень добры, до відзення, гэта ж трэба нешта яшчэ больш. Гэта вось першая рэчаіснасць. І, можа, дзесьці сам там пачаў як бы такое самавучка так для сябе. Потым, ну, другое ўяўленне, як там ёсць. Кожны мае сваё ўяўленне, і
Добра, што на пачатку гэта ўсё рассейваецца. Яно зусім не так, як я гэта сабе ўяўляў. Першы этап гэта навіцыят, гэта яшчэ не семінарія, зусім аддзельны дом, зусім аддзельная рэчаіснасць, там, дзе сапраўды толькі малітва і праца для распазнання, для гэтага. І яно давала таксама магчымасць, каб сапраўды зрабіць гэтую працу над сабой. Там таксама рытм такі, каб прывыкнуць увайсці, зразумець, што гэта будзе твой рытм. Не было, расчараванняў. Ніколі не было такіх якіх-то вялікіх амбіцый, можа быў страх, ці я смагу. Можа так, вось так. Не было нейкіх там, вось гэта должно быць, павінна так. Такога не было, але як там будзе, ці я дарасту, ці я змагу, ці я вытрываю, ці гэта сапраўды не будзе зацяжка, ці гэта будзе для мяне. У такім контексте. Это было открывание этого нового света. Были ли у вас моменты сомнения в призвании за время семинарии? И вот кризисы, может, веры какие-то, кризисы вот, понимания той реальности, в которой вы находитесь? И как вы выходили из этих кризисов? Такое нешта было пасля другога году. Не назваў бы я гэта крызіс веры, крызіс такой духоўнай амбіцыі. Мне падавалася, што ў нашай кангрэгацыі гэты цэлы рытм і духоўнасць, яна заслабая. І хацелася тады нешта большага, болей такого строгага, можна сказаць. Праз увесь час фармацыі мы маем айцоў духоўных, спаведнікоў, кіраўнікоў. Гэта тыя нашыя, скажем так, анёлы, которые ахоўваюць душу і пакліканне, з которыми так сама размаўляем. І вось з гэтым крызісам іду да айца духоўнага, кажу, што вот хачу перайсці ў іншую кангрэгацыю, которая будзе адпавядаць маім патрэбам, бо я панимаю, што магу больш, а тут як бы так трохи заслаба. І тады гэты мудры айцец духоўны кажа: добра, але дай сабе трохи часу і ведаеш, што давай зробім так, пачні выконваць тое, што мы маем, на 100%. Бо часамі ведаем, не заўсёды там так, вось адно, не тое. Так як ёсць, трэба рабіць і план дня, і гэтыя духоўныя, гэтыя нашыя практыкаванні. Выконвай свае абавязкі на 100%. 3 месяцы, ці сколько там трэба, прыйдзеш, паразмаўляем. Выйшаў з крызіса. Зразумеў, што да гэтага то, што ёсць, і што доўга-доўга не дарастаю. Але такое было. Как наступает момент вот вашего принятия решения окончательного, что все-таки семинария – это же не окончательное решение. Так. А окончательное решение – это когда вот наступает момент, что вы понимаете, что вы навсегда берете шлюп, грубо говоря. Так. Что это будет момент до и после, и это вот ключевое событие в вашей жизни. Что вы чувствовали в тот момент, как вы принимали решение, и как выглядела вот эта вот среда, в которой вы находились, как контекст, вот обрисуйте его. Я прыналежу да манаскай кангрэгацыі, і мы таксама, акрамя таго, што мы святары, маем таксама братоў, мы складаем шлюбы убоства, чысціні, паслушанне. І вось пасля навіцята складаюцца першыя гэтыя шлюбы, яны на год, тэрміновыя, на год, на 3, і пасля 5 гадоў у фармацыі складаюцца гэтыя вечныя на ўсё жыццё, да канца жыцця. І вось у гэтым кантэксце сапраўды, такі людскі страх, ці не столькі, ці гэта для мяне. Бо гэта, так як я казаў, ад пачатку дзесьці глыбока было ў сэрцы. Пытанне, можа так, не столькі ці быць вот гэтым манахам і святаром, большае пытанне, якім ты хочаш быць. Бо по-рознаму гэта бывае, як мы кажам, ёсць на 3, на 5, а цяпер па 10-бальнай сістэме, то каб быць сапраўды на 10. І свядомасць слабасці, якой-то абмежаванасці, грахоўнасці сваёй заўсёды звязана з тым, ці сапраўды я змагу ў гэтым быць. Заўсёды гэтыя шлюбы складаюцца ў такім адным потоку, называецца гэта курс са сваімі аднакурснікамі, і прыняцце гэтага рашэння, яго папярэджвае такі час месячнай прабацыі, гэта такіх рэкалекцый спакойнага часу. Яна даецца трохі раней, калі сапраўды ўсё гэта зварваецца, пераварваецца яшчэ раз. Добрыя умовы, у фармацыі вельмі добра да гэтага умовы створаныя. І таксама апошнія гэтыя рэкалекцыі, адчуванне Божай дапамогі.
Гэта вось тая сіла, так як я часамі жартую, тады чалавек становіцца веруючым. Бо па-людску так прагматычна гэта ўзважваецца і так далей. І заўсёды ёсць на мінус. Не дацягну, не заслаба. Але потым вось гэтая Божая моц, Божая сіла, яна дае спакой, яна дае таксама такую пэўнасць, не якую-то там эгаістычную чи пыхлівую. Я буду з табою, я табе дапамагу. І гэта вось тая ласка паклікання, которая открываецца ў гэтым кантэксце. Вы помните вашу первую святую мшу? Так. Першая, такая, скажем, заўсёды першая святая імша, першую імшу святар адпраўляе у часе абраду, у часе пасвячэння. На пачатку дыякан, не святар, і потым натуральна з'яўляецца пасля пасвячэння. Гэта была Познанскі кафедральны сабор, катедра, а потым такую самастойную гэта ўжо на парафіі, там, дзе я быў дыяканам на практыцы, і тады ўжо пасвячэнне мы мелі ў аўторак, потым яшчэ у іншых месцах адпраўлялі святыя імшы, і у нядзелю гэта была святая імша ўжо сярод тых людзей, скажем, до которых человек посланы, памятаю. Так. Вы помните свои чувства? Что вы чувствовали в моменте вот этой, потому что это свершилась вершина вашего пути, что вот вы будете теперь, это ваше основное служение вашей жизни, вот эти чувства с тем, что вам наконец-то можно делать то, что священник делает? Да, сутнасці святой імшы трэба дарастаць усё жыццё. Это яшчэ цяпер скажу, чи ви разумееце, што вы цяпер робіце? Сказаў бы так, гэта вялікая таямніца веры, можа так. А такія людскія пачуцці, спаўненне, гэта камусьці трэба. Спаўненне таго, што гэта я зрабіў не для сябе, якім чынам таксама і для сябе, але вось прыняцце людзей і гэта вось такое узаемнае дапаўненне, святар патрэбны. Отак. Гэта такая вот радасць, рэалізацыя, гонар, ахвота, каб вот даваць сябе. Бо ёсць прыняцце. І гэта вось тое, што тады асабліва адчуваецца. І удзячнасць Богу, гэта вядома такое. А как родители ваши пережили ваши, вот уже когда вы стали святаром? Вы помните эти моменты, может, слезы папы? Так, гэта вось. Напэўна, яшчэ вечныя абеты, гэта... Сапраўды, так я казаў, патрэбен быў час, каб прыняць гэта, абгрунтаваць у сваім сэрцы бацькоўскім, мацярынскім, а потым гонар за сына, за сваё дзіця, і гэта... Сапраўды, вялікая радасць, відаць было, што плён любові таксама, што з аднаго боку, што дзіця ўжо не дзіця становіцца дарослым, адказным чалавекам, прынимае такія важныя рашэнні, вядома. А з іншага боку, таксама гэта радасць заўсёды. Плюс у кантэксце супольнасці, кангрэгацыі заўсёды падкрэсліваецца роля бацькоў. Мы кажам, мы іх называем першымі ахвярадаўцамі, бо сыноў сваіх даём. І таксама ёсць там, ушаноўвае бацькоў, малітвы спецыяльныя, святыя імшы за іх. І таксама ў часе гэтых цырымоній урачыстых заўсёды таксама падкрэсліваецца прысутнасць бацькоў. І гэта таксама, мяркую, што для іх гэта вельмі важна. С какими кризисами, или даже не кризисами, а, может, кризис не то слово, с вызовами вы столкнулись как молодой священник? Потому что это тоже другой мир. Одно дело, вы диакон, вас все поддерживают, все будет супер, а потом вы сталкиваетесь с реальностью, которая может быть очень агрессивной. В вашем случае, как это выглядело, как вы находили решение? Першыя 2 гады свайго жыцця святарскага я быў у Польшчы, на парафіі ў Шчэціне. Адным з заданняў з'яўляецца гэта місія катэхетычная, гэта праца таксама катэхеза там праводзіцца ў школе. І заклікі, якія, гарыць сэрца, ёсць жаданне. А часамі нема гэтага прыняцця, альбо цяжка дайсці. Тут паяўляецца помысел, хто-то альбо не прынимае, альбо панімае, што памыліўся ты, не так, трэба інакш. Як мяркую, што так усюды не хапае гэтага досведу, опыта, гэта здабыванне гэтага опыта. Вялікай пакоры трэба. Заўсёды вялікай пакоры, што не ад цябе ўсё залежыць. Такія магчымасці мы мелі там на парафіі вельмі вялікія. Пробаш адкрыты, который даваў магчымасці рэалізацыі, заплечча, дзе гэта было рабіць. Цяжкасці арганізаваць час.
Организовать час. Мяркую, Ну что да, гэта потому что в семинаре у вас все расписано. все было абсолютно расписано, там, скажем, по полочкам, по звоночках, чи там, а тут трэба самому организовать шмат гэтых актыўнасцей, ну і каб не была занядбаная душа, каб, знаете, як бы гэта парадаксальны ўжо, каб усё знайшоў час помолиться. На асабістую молитву, так, каб не ўвесь час гэта актыўнасць было, только час таксама для сябе. Адпаведную прапорцыю знайсці, ну і гэта у першыя гады, гэта, мяркую, што вельмі важна, і гэта вось по-рознаму гэта выглядала, але гэта вось тыя выклікі, з которыми трэба было змагацца. Что вас, как священника, сейчас больше всего вдохновляет нести свою службу? Где вы черпаете ресурс? И что вот является именно тем самым главным ну, элементом, этим элементом, вокруг которого строится ваше служение? Скажу так, не побоюся гэтых слоў, святое пісанне адарацыя. Гэта тыя моманты прысутнасці Бога, прысутнасці Хрыста, у которых, падчас которых вот гэта лампачка загорелась, гэта вот душпастырская ініцыятыва, чи канкрэтныя некія карэкціроўкі, як мы кажам, можа змены, якія прывесці менавіта гэты час. Такога абсалютнай цішыні, супакою, прысутнасці Бога. Гэта вось тое. І адтуль яно родзіцца. Важным з'яўляецца таксама размова з людзьмі. Гэта таксама я слухаю людзей, выслухоўваю, прыслухоўваюся, даюць канкрэтныя знакі, і гэта таксама умець пачуць, мяркую, што важна, і потым таксама, ну, як адказаць. А часамі падказкі канкрэтныя ад людзей, гэта таксама тое добрая крыніца. Если мы сейчас отмотаем за все ваше время назад, до сегодняшнего дня, был ли у вас какой-то серьезный такой испыт, вызов вашей веры, что вы засомневались в любви Божьей, либо вы засомневались в том, что это ваше место? Было ли что-то подобное? Если было, как вы из этого выкарабкались? Не было. Скажу гэта з рукой на сэрцы, не было. Цяжка часамі, вельмі цяжка, так, у момантах спачування. Выклікі веры заўсёды гэта, ну, тыя фундаментальныя пытанні, дзе Бог, калі прысутнічаеш, калі вядзеш пахаванне маленькага дзіцяці. Бацькі, пытанні, адказы, лепей сказаць, ну, пытанні без адказаў. Гэта таксама ўплывае. Менавіта, як мы кажам, цяжкія размовы, чи падчас споведзі, чи падчас духоўнага якога-то кіраўніцтва, калі чалавек сапраўды перажывае крызіс, і ты не ведаеш, ну, па-людску не ведаеш, як дапамагчы. Гэта тое, што, скажам так, прыгнятае, прыбівае, але а з іншага боку, для мяне гэта заўсёды была магчымасць, каб аднесціся да Бога, тым больш зачарпнуць, папрасіць, мудра пачакаць. Момент. Маленький гробик, маленький человек. Как вы лично отвечаете на вопрос, почему Господь такое допускает? Если Он любящий человек, любящий Господь, почему допускает такие страдания для родителей? Это просто... Я папа молодой, для меня... Я-то визуализирую себе иногда это для того, чтобы быть готовым ко всему, но это так больно. Как вы лично для себя отвечаете? Потому что можно говорить для конкретной ситуации, но вот что вы думаете на этот счет? Я плачу разом з бацькамі. Гэта мой адказ. Ага. Хорошо. Что такое для вас любовь Божья тогда? Что это? Любоў Божая — гэта крыж, который стаіць у сэрцы як знак, перш за ўсё, вялікай надзеі. Гэта крыж, который стаіць у сэрцы як знак прысутнасці. Любіць — гэта значыць быць з. Крыж — гэта знак таксама сэнсу цярпення, которое прыняць з любоўю. Гэта вот знак, который не толькі, што цяпер мы ў Вялікім посце размаўляем, але гэта, так скажем, па жизни, у цэнтры гэтага крыжа, можа, не столькі, скажем, гэта пасейка Езуса Хрыста, Божае сэрца. Крыж, да которага, можа, не прыбіта, прымацавана сэрца поўнай любові. Ён заўсёды ёсць, любоў Божая — гэта заўсёды ён ёсць. Вера ў тое, што ёсць.
Вера у тое, што ёсць надзея. З кожнай сітуацыі ёсць выхад, гэта вот надзея. Вера ў дабро. І вера ў сэнс. У сэнс нават таго зла, найчасцей гэта цярпенне, которое тебе спаткае. Была ли у вас какая-то встреча с Иисусом, помимо вот этих встреч, которые вы говорили, но личная встреча с Христом, что вы знали, что это Господь, Он пришел, Он прикоснулся? Как вы эти встречи, вы их испытываете сейчас? Есть ли у вас такие моменты? Как вы их переживаете? Можна так, такое вельмі асабістае, глыбокае спатканне з Богам, это быў такі момант, меў такую я ласку, што мог глыбей увайсці ў гэты метад Божага чытання лекцыю дывіна. Чытанне Божага слова і сапраўды гэта той момант, альбо, скажем, тыя моманты і цяпер актуальна мы час ад часу практыкуем, таксама арганізоўваем такія уікенды са Словам Божым. І гэта заўсёды той момант, калі кранае Бог вельмі асабіста словам сваім, датыкае вельмі глыбока. І гэта заўсёды запрашаю, гэтым дзялюся. Гэта канкрэтнае намаганне, гэта не так проста ў гэта трэба ўвайсці, настроіцца, час трэба мець, адпаведнай сістэмай гэта прайсці. Але яно заўсёды працуе, можа так скажу, гэта механічна. Если хочешь встретиться лично с Иисусом, пройди вот эти пару шагов и увидишь его. То, что он рядом всегда есть, это понятно. А то, чтобы его увидеть, это вот надо пройти. Вось. Евангелие найчасцей чытаем гэта аблічча Хрыста. І гэта вот адкрыцце па-свойму, фенамен, адзін фрагмент для ўсіх, кожны па-свойму. І кожны, потым ёсць такое дзяленне, я з гэтага боку, я з гэтага, а мяне з гэтага боку. Гэта трэба быць перажыць, яно заўсёды працуе. Гэта як для мяне гэта такі досвед абсалютнай, скажем так, глыбіні веры. Сапраўды, вядома, калі чалавек увойдзе ў гэта, увойдзе, захоча, яно заўсёды спрацуе. І цішыня. Умовай з'яўляецца цішыня. Там няма мабільных устаноў, і мы не размаўляем, там абсалютная цішыня. І яно тады уваходзіць, і ёсць гэты дотык Хрыста. А что вы сказали человеку, который хотел бы начать отношения с Господом, хотел бы вот сделать какой-то шаг к тому, чтобы познакомиться ближе с Иисусом? Что бы вы ему посоветовали, как бы вы сказали бы, что сделать? Задавай пытанні, размаўляй. Вера родится з таго, што мы слухаем. Можа, не адразу сказаў бы, тут святое пісанне чытай, размаўляй, запрасіў бы на размову, і гэта адбываецца. Час ад часу прыходзяць людзі, можна з вамі паразгаварваць. І пачынаецца. Размаўляць. І не баяцца размаўляць, не баяцца дзяліцца сумнівамі, скажем так, крычаць на Бога, мець прэтэнзіі, гэта вось тое, што адкрывае. Адкрый сваё сэрца праз размову, асабістую размову. Потым можна карэкціраваць, укладаць ужо гэтыя шашачкі, але першае, каб выгаварыцца. Бо мяркую, што кожны мае гэтыя пытанні вельмі часта. Тое, што нас блакіруе для развіцця веры, гэта тое, што не знаходзім адказаў, альбо тыя адказы, которые атрымліваны зусім з іншай перспектывы, больш таго, яны дабіваюць нас, чым адкрываюць. І таму сказаў бы, паразмаўляй са мной. А если человек разуверился, то есть он практиковал, ходил в костел, разуверился в костеле, разуверился в любви Божьей, что вы посоветовали бы такому человеку, который уже немножко с другой стороны этого всего, в разочаровании полном? Такому чалавеку параіў бы, каб жыў паводле свайго сумлення. Найчасцей, не ведаю, хто рабіў такія статыстыкі, але паводле майго досведу, прычынай такога утраты веры з'яўляецца людскі элемент. Касцёла, ў сэнсе людзей, афіцыяльных прадстаўнікоў ці часамі іншых, которые разачароўваюць. Не столькі Бог разачараваў, колькі людзі, Божыя людзі. І гэта потым, я добра разумею такіх людзей, выклікае такую рэакцыю, гэта не для мяне. Застаецца дзесь там у сэрцы, я ў Бога веру, але Бог так, касцёл не. І гэта таксама разумею такіх людзей. Жыві паводле свайго сумлення. Жыві паводле свайго сумлення, але памятай аб тым, што Бог заўсёды чакае. Бог заўсёды чакае ў сэнсе Езус Хрыстус, святая камунія. Найчасцей людзі гэтыя маюць добраведы. І таксама досвед ачышчэння. Заўсёды памятай, дзверы да касцёла адчыненыя. Але гэты час пажыві, але сваім сумленнем. Будь такім справядлівым, паводле гэтай праўды натуральнай пастарайся жыць.
Ну і памятай, што ёсць заўсёды месца, прастора, жывы Бог, который чакае. Мы начали сейчас говорить, ну вы начали говорить немножко про костел, про структуру костела, что иногда бывает так, что это может ранить человека, и это действительно так бывает. Может, у вас есть какое-то сейчас видение на основе вашего опыта, какие сейчас в нашем регионе есть проблемы костела, которые мы можем обсудить, и решение этих проблем? Что есть какой-то вызов перед костелом есть, и как на этот вызов нужно ответить? Заўсёды першым, не то што крызісам, першым з'яўляецца пакліканне. У такім сэнсе адчуваем, і асабліва ў нас, замала святароў. Другой момент — гэта якасць пакліканняў. Я так, ну, скажем так, панаўкідваю. Цяжка знайсці малітва. Малітва — гэта адно зразумела, з іншага боку таксама гэта вот клопат аб тым, каб сапраўды людзі адчувалі ў сабе такую патрэбу служэння. Гэта можа больш маштабныя праекты, часамі людзі маюць гэта пакліканне, але потым вось гэты стыль жыцця такі больш канфармістычны, кансумістычны, ён кажа, там трэба ад чагосьці там адказвацца. Вот эти два слова объясните. Канфармізм, каб мне было добра. Кансумізм — гэта значыць, каб мне спажывецкі. Спажывецкі, а канфармізм — каб было добра, каб было прыемна. А тут трэба, ідучы гэтым шляхам, тут трэба вось у нечым сябе абмяжоўваць. І гэта можа быць трохи ўстрымлівае. Пакліканне, якасць пакліканняў — гэта з аднаго боку. Другі момант — гэта сапраўды інвестыцыя ў сям'ю. Не гавару, што замала у нас. Я маю досвед, скажем, свайго касцёла, сваёй парафіі. Тут стараемся рабіць тое, што можам. Інвестыцыя ў сям'ю, фармацыя, бо гэта сапраўды тая першая структура і грамадства, і, напэўна, касцёла. Гэта вось сям'я моцная Бога. А у вас есть какие-то решения, шаги? Вот что делать, чтобы вот лучше были? Понятно, что, скорее всего, качество призваний будет зависеть от качества семьи и отношений между батьками. А вот как это качество семьи повышать? Как бы вы это видели? На уровне даже, давайте так помечтаем, на уровне даже вот государства, может, там, на уровне того региона, в котором мы находимся. Как эти семьи улучшить? Это, скажем, фармацыйныя групы. Вядома, цяжка гэта зрабіць для супольнасці, калі ўсе і так далей, прыход, парафія, шмат вялікі, на то фармацыйныя групы. Ёсць для гэтага канкрэтныя фармацыйныя групы, которые сабіраюць сем'яў і пазваляюць ім, даюць адпаведныя прылады, каб жыць гэтай сямейнай духоўнасцю, каб гэта развіваць. І сапраўды відаць, потым гэтыя сем'і, яны мяняюцца, яны потым самі гавораць пра сябе, бачна гэта збоку. Але гэта труд, гэта труд штодзённасці, гэта вось у такім фармаце працавітасць, пабожнасць, адкрытасць на жыццё. Гэта можна в государственную праграму попадаць. А з іншага боку, калі так сацыялагічна паглядзець на ўсе супер цудоўныя, можа не цывілізацыі, але сёння гэтыя вялікія краіны і той час, калі яны развіваліся, бо цяпер ужо ў крызісы Злучаныя Штаты, Европа, усе гэтыя ўсе вялікія магнаты фінансавыя і так далей. Гэта вялікі цяпер крызіс. Але час росквіту быў сапраўды, калі сем'і былі рэлігійныя, гэта каштоўнасці рэлігійныя, калі былі працавітыя, нелянівыя і адкрытыя на жыццё. Гэта у натуральны спосаб рабіла таксама, накручвала гэтую махіну грамадскага жыцця. Так, что всем было лучше и хорошо. Так, у таким сенсе. Мы сейчас говорим про костел, говорим про вот эти разные структуры, про то, как можно было бы отреагировать на вызов эпохи. Но интересно, у вас столько энергии, вы так двигаетесь, говорите, рассказываете, где вы черпаете ресурс? Как человек, вот как мужчина, которому иногда надо там отдохнуть, надо где-то там набраться сил. Что вы делаете для того, чтобы набраться? Может, можно сказать, адорация, молитва, это понятно. Это есть. А просто по-человечески там, что вы делаете? Люблю ходить. Не бегаю, люблю попросту ходить. Выйти, пройстися. Ачышчае, гэта вось такі добры час, пачытаць часамі нешта новае. Гэта так, вядома, для гэта трэба мець час.
Адпачынак, ну, спаць столькі, сколькі трэба, часамі трохі мniej. Але вось, можа так, яшчэ сказаў бы, добра запланаваць дзень. Гэта вось тое, што то дзесьці асталося з першым. Запланаваць дзень, чтобы был ресурс. На ўсё знайсці час. На ўсё знайсці час. І адпаведна, бывае так часамі, ну, які-то крызіс, але гэта ўсё звязана з тым, што не заўсёды ён добра запланаваны, часамі не атрымліваецца. Ну і вядома, ну, гэта я у любві ў нашай сіла батарэйка, як кажу, тады цяжка. Але гэта вот, мяркую, што адказнасць, я заўсёды гавару на рэкрэкцыях, гэта праяўленне любві да сябе. Не эгоістычны, але такой з клопатам, каб потым даваць, ну то трэба на пачатку Да, дзесьці. вот я про это, что надо, чтобы что-то дать, надо где-то взять. А вот это, где вы берете, это распорядок дня, который наполняется. Так. Фізичная активность, плюс, говорю, ну, часами подгрузить компьютер, не бояться заинвестировать не пустыми информациями, бо это ничто. Тем не меньше, это вот как активность была мозга читать. Попросту, сказал бы так, читать, ну и не ведаю, лепей горай з гэтых мобильных установок книжки. Нормально я люблю с паперовые книжки читать. Скажите, пожалуйста, вот наша, ну, церковь учит, костел учит, что наша главная обитель, Царство Небесное, пребывание с Господом вечное. И это подразумевает какой-то путь к этому, ну, к этому обещанию. Так. И мы все идем к этому. Какие вы конкретно делаете шаги в повседневности? Как выглядит ваш вот шаг в штуденности, может, лайфхак какой-то, как вы идете на небо? Вот вы знаете, что я это делаю, потому что я хочу быть с Богом, я хочу быть на небе. Номер один, ну, гэта ласка, привилея, штодзённая святая коммуния. Это вельми конкретно, ну, не скажу, что з обовязку, поводле неких, хтось каже, ну так, вы должны, ну, должны, ну, одно, а з другого боку, ну, хочу так само. Гэта ось так само мой выбор, гэта одно. Номер два, гэта так само досвед молитвы. Ён меняется. Ёсць магчымасць, яна, скажем, такая на месцы пасядзець, укленчыць і так далей. Вельмі часта малюся ў дарозе. І гэта вось што я, ну, тое, што ажыццяўляе мэту і так далей, што вось прыпамінаю пра Пана Бога. Номер 3 гэта рабі некае добро. Гэта канкрэтны добры ўчынак, ён з аднаго боку вынікае часамі са служэння, а з іншага боку, каб яно толькі не было то, што ты должен рабіць, ну бо тое, што ты робіш, гэта ты робіш добро. Але каб гэтае добро добра зрабіць, каб укласці ў гэта сэрца. І гэта ўжо мае намаганне. Это не толькі што, ну і так вы ж кожны дзень добра робіце, прыходзіце ім, што адпраўляеце, як бы, ну, што ксёндства не можа нічога зла зрабіць. Можа таксама зло зрабіць, але пытанне, як ты робіш гэта добро. Што вот гэтыя добрыя ўчынкі, таксама, каб у іх было сэрца укложана, і гэта вось, ну, тое, што кожны дзень, гэта штодзённасць па-рознаму размеркаваная, але, ну, у такім сэнсе мяркую, што тады гэтымі маленькімі прыступачкамі кожны дзень набліжаемся да неба. И последний вопрос, один из моих любимых. Вот если бы на моем месте сейчас воплоти сидел Иисус живой, что вы ему сказали? Дякую. И вам дякую. Спасибо вам огромное за этот прекрасный разговор. Мне кажется, получилось очень интересно, живо. Мне так нравится, потому что я боялся, чтобы вот где-то там лишнего не задать, потому что вы сами могли бы рассказать час, я смотрел бы только, вот так вот реагировал бы. Огромное вам спасибо. Дякую. Вас я приглашаю поделиться этим видео, распространите его там, где вы можете, поделиться со своими родными, близкими, чтобы больше людей узнало о том, какой добрый Бог через истории людей, потому что это одна из главных целей этого проекта есть показать людям, что Бог добрый, Бог ждет всех, и можно к Нему прийти и встретиться с Ним, если даже просто вы в какой-то нужде какой-то находитесь, в любой нужде. Можете прийти сюда, и я думаю, что вам откроют двери и будут рады вас видеть. И это такая огромная ценность. Мы сейчас находимся в такой маленькой каплице небольшой, я только через окошки вижу многоэтажки, много здесь людей живет. Я думаю, сколько людей даже не зная, что их бы тут так приняли тепло. Они живут и мучаются со своими страданиями. Эти страдания пытаются сами нести. А есть Иисус, который можете страдать на себя. И я хотел бы, чтобы эти люди, как чем можно больше людей узнало о любви Божьей. И я благодарен каждому из вас за любую вашу поддержку, за то, что вы делаете для этого канала. В описании к этому ролику я оставлю реквизиты, как вы можете поддержать меня, чтобы я мог еще больше ездить и договориться про встречи, разные разговоры. Поставьте лайк, напишите комментарий, это очень важно.
Ну, на этом, наверное, все. Всем пока. С Богом. З Богом.